Эпізод 8. Дзве выдры. Паўлінка па самыя вушы закахалася ў агента. Усё ёй у ім падабалася. Кожнае яго слова здавалася незвычайна разумным. Кожная ягоная прыхамаць была для яе пацехай. Не паспее ён і падумаць, як яна ўгадвала ягоныя жаданні. Семянцоў жа прымаў ейную чуласць абыякава, амаль холадна. Але дзяўчыну гэта яшчэ больш заводзіла. Яна здабывала ўвагу свайго ідала пакорай і услужлівасцю. Неяк Паўлінка прапанавала Семянцову перасяліцца да яе. «Я зусім адна», – жалілася. «Мне гэтак самотна». Агент не згаджаўся. «Моя дарагая, я не хачу жыць у нейкай дзіры. Тут для мяне нават пакоя няма, ані ванная, ні туалета. Хоць табе гэта, можа, не перашкаджае. Наймі нармальную кватэру, тады паразмаўляем. Але табе шкода грошай». «Косцік, каханы, для цябе я нічога не шкадую. Толькі навошта гэта вось цяпер? Я яшчэ пагандлюю, зараблю болей грошай. Тады можна будзе перасяліцца ў іншае месца. Чым больш у нас будзе гатоўкі, тым лягчэй будзем жыць. Ты не злуй, але твой заробак такі малы, што яго і для цябе аднаго не стае». «Пра тое не бядуй, я неяк даваў рады ў жыцці і без цябе». «Чаго ты гневаешся, я ж па-добраму». Паўлінка купляла свайму каханку дарагія рэчы, старалася заваяваць ягонае сэрца клапатлівасцю. Але ж гэта не вельмі ў яе выходзіла. Агент быў заўсёды халодны, безуважны, абыякавы. Неяк яна запрасіла яго на вячэру, гэта значыць на ноч. А калі пасля балявання з рознымі прысмакамі алкаголем яны апынуліся ў ложку, Паўлінка пачала муркаць. «Ведаеш што, каханы, сёння палічыла свае грошы. У мяне ўжо больш за 500 000, а яшчэ шмат залатых рэчаў, добрай вопраткі, дарагой бялізны. Мне б хацелася яшчэ крыху зарабіць, але калі скажаш, я хоць заўтра кіну краму, найму іншую кватэру і будзем жыць разам. Я табе сораму не нараблю. Я маладая, прыгожая, здаровая, я буду цябе заўсёды кахаць. Усё, што я маю, гэта і тваё. Толькі кахай мяне хоць трошку, бо я без цябе не магу жыць». Агенту прыемныя былі гэтыя выбухі паўлінчыных пачуццяў, але ён лічыў, што яшчэ не надышоў час скарыстацца ейным нажыткам. Таму ён валаводзіў, умерана цягнуў з яе грошы і бараніў сваю незалежнасць. Ён быў славалюбны і меў вялікія амбіцыі, таму не хацеў звязвацца на ўсё жыццё са звычайнай мяшчанкай. Ён марыў пра выгоды, багацці і жанчыну з вышэйшых колаў, гэтаксама як некалі Толік прагнуў ажаніцца з графіняй. Тое, што мела Паўлінка, не задавальняла ягонага апетыту. Ён нават крыху саромеўся сваёй каханкі з прастанароддзя. Адмаўляў, калі яна прасіла яго пайсці з ёю на шпацыр або ў кіно. Прыходзіў да яе досыць рэдка, толькі вечарамі. Калі Паўцень неяк засумавала і прыйшла да яго ў следчы аддзел, то ён вывеў на калідор яе і аблаяў. «Каб гэта было мне ў апошні раз. Я не хачу непрыемнасцяў, не жадаю, каб мяне паднялі на смех». «Чаму, Косцік? Ці я нейкая гарбатая, ці кульгавая, ці нейкая жабрачка? Што ты кажаш?» «Не хачу і кропка. Калі вельмі трэба, можаш прыйсці да мяне на кватэру. Я заўсёды раніцай дома да 9, альбо пакінь ліст, але ў аддзел больш ніколі не прыходзь». Але Паўцень, гледзячы ні на што, ўсё больш прывязвала да свайго новага палюбоўніка. А вясна квітнела. На змену халоднаму красавіку прыйшоў цёплы травень. Разложысты куст бэзу, які рос направа ад уваходу ў Паўціну кватэру, упрыгожыўся вялікімі гронкамі кветак, а ўсе бакі ад яго далёка разыходзіўся лёгкі прыемны пах. Бэз цвіў акурат пад акном ясевага пакоя, пад акном кватэры, у якой весела гаспадарыла Настка. Дзяўчына была шчаслівая. Яна, канешне, бачыла, што Яся яе не кахае, але яна ведала таксама, што хлопец вельмі яе цэніць як сваю жыццёвую таварышку. Не было таямніцай для яе, што яна дурыць Ясю шмат асалоды як жанчына.
У той жа час Настка была вельмі тактоўнай. Не навязвалася яму. Неяк нават сказала: «Даражэнькі, не саромейся мяне, я ведаю, што я простая дзяўчына і табе са мной нудна. Калі маеш якую іншую, то можаш яе і дадому прывезці. Нічога табе не скажу, нічога ад цябе не чакаю, не хачу». Я глядзеў на яе з захапленнем і напаўняўся штораз большай пашанаю і даверам. Яна была шчырая, спакойная, ураўнаважаная, а Ясю вельмі падабаліся гэтыя якасці. Разам з тым, яго моцна цянула да Насткі як да жанчыны. У яе было прыгожае, моцнае, развітае цела. А тое, што з ёй можна было паводзіць сябе проста, свабодна, без агаворак, толькі распальвала хлопца і рабіла ягоную здаровую цягу да Насткі яшчэ мацнейшай. Апошнім часам ягоная матэрыяльная сітуацыя пагоршылася. Праз чырвоны тэрор было трэба сядзець ціха. Знайсці нейкую працу было неверагодна цяжка, бо канкурэнцыя вырасла да фантастычных памераў. Кралі ўсё, з верхніх эшалонаў улады, кралі бальшавіцкія пешкі, а звычайныя жыхары дарэшты збяднелі. Таму трэба было перакінуцца на ўрадавыя установы і бальшавіцкіх акул. Рынкі былі пустыя, гандаль скараціўся, сяляне нічога не прывозілі ў горад на продаж. Нават дроў. Цяпер найлепшай работай быў крадзеж харчовых прадуктаў, бо іх можна было выменіць на патрэбныя рэчы. За соль, напрыклад, можна было купіць усё. За кілаграм солі давалі кілаграм цукру або масла. Толькі ў нешматлікіх закусачных і шынках, якія працавалі ў цэнтры горада пад аховай уладаў, можна было смачна з'есці і выпіць. Там за вялізныя грошы прадавалі ўсё, ад шампанскага і шакаладу да марфіну і какаіну. Але на гэта патрэбныя былі агромністыя сумы. Месячнага заробку рабочага або дробнага чыноўніка не хапіла нават на аплату аднаго прыстойнага абеду. Шмат прафесійных злодзеяў перайшло на бандытызм. Усё роўна, калі б іх злавілі, пакаранне было паднулькавая смерць. Таму ніякіх дакораў сумлення яны не мелі. А лягчэй было працаваць са зброяй, чымся толькі са зладзейскімі прыладамі і спрытам. Павялічылася колькасць рабункаў. Вечарамі і начамі ў горадзе грымелі стрэлы. Часам страляніна была такой інтэнсіўнай, што нагадвала ваенныя дзеянні. Ясь і Казік Марацкі ўжо нейкі час мелі маліну на вуліцы Сляпянскай. У якасці супольнікаў яны знайшлі сабе двух братоў – Мікалая і Андрэя Мішчанкаў. Мікалай быў электраманцёрам і, дзякуючы сваёй прафесіі, добра ведаў горад і разнастайныя установы. Таму ён мог лёгка, не звяртаючы на сябе ўвагі, знаходзіць розныя работы і выведваць магчымасці. Другі брат, сталяр Андрэй, даўно падтрымліваў кантакты з блатнымі. Браты ў злачынным свеце мелі добрую рэпутацыю, а паколькі іх не ведалі тайныя агенты, яны лёгка маглі весці супрацу з прафесіяналамі і падкідваць ім работу. Звычайна раніцай Ясь ішоў да Мішчанкаў. Казік Марацкі жыў іх ужо даўно, прапісаны пад несапраўдным прозвішчам. Ён ведаў крыху сталярнае рамяство, а Андрэй меў майстэрню, якая, праўда, ледь ліпела, але давала Марацкаму магчымасць мыліць вочы суседзям і выдаваць сябе за сталяра. Ясь любіў сядзець там цэлымі днямі. Разам дружбакі планавалі работы. Браты рабілі адтуль часам праверачныя выхады ў горад, і ўсе яны былі вельмі асцярожныя, даражылі добрай малінай. Сабака Мілы пасяліўся ў прыбудоўцы, куды складалі розныя непатрэбныя рэчы. Ясь зладзіў там яму выгоднае логава і дбаў, каб Мілы заўсёды быў накормлены. Дзівіла яго, што сабака дагэтуль не прыручыўся, хоць і падпускаў Яся да сябе бліжэй, чым іншых. Вечарамі Ясь, калі не была прадбачана ніякая авантура, вяртаўся дадому, дзе яго нецярпліва чакала Настка. Хлопца бянтэжыла ейнае вернае адданае сяброўства. Кеміў, што за гэтым хаваецца больш глыбокае пачуццё, пра якое Настка маўчыць. Ён усведамляў, што не можа заплаціць ёй той самай манетай, і пераймаўся праз гэта. У ім расло адчуванне віны перад добрай рахманай дзяўчынай. Ён намагаўся абыходзіцца з ёю як больш мякка і далікатна,
каб апраўдаць словы, якія яна шматкроць паўтарала: «Мой любы». Клапаціўся пра яе, думаў пра яе і быў з ёй надзвычай пяшчотны. Аднойчы ён нават пастанавіў як мага радзей выкарыстоўваць яе як жанчыну, але гэтае рашэнне расплывалася ў небыццё кожную ноч, якую я праводзіў дома, пад уплывам ягонай буйнай фантазіі і гарачага тэмпераменту. Некалькі разоў Настка дапамагала Ясю ў рызыкоўнай зладзейскай працы. Пераносіла прылады, крадзеныя рэчы, дамаўлялася са скупшчыкамі, перадавала лісты Ясевым калегам. З уласнай ініцыятывы яна зрабіла ў дрывотні хвацкую хованку на трэфныя рэчы. Яна агарадзіла вузкую частку дрывотні пры адной з вонкавых сценах дошкамі, добра дапасаваўшы іх да папярэчных слупкоў. Але за кучай дроў унізе знаходзілася адна свабодная дошка, якую можна было, ведаючы механізм, лёгка выцягнуць. Праз гэтую адтуліну можна было бокам улезці ў хованку паміж двума сценкамі. Ясю гэтая прыдумка вельмі спадабалася, і ён адразу ж пачаў ею карыстацца. А Настка ганарылася сваім вынаходніцтвам. Найбольш даймала Яся кепская матэрыяльная сітуацыя. Каб ён жыў адзін, то не вельмі праз гэта турбаваўся, але цяпер трэба было клапаціцца пра Настку. Гэтыя выдаткі на кватэру змушалі яго ліхаманкава шукаць працу. А з гэтым было штораз цяжэй. Ясь задаволіўся хоць чым. Краў нават бульбу, каб не купляць. Прыкладна ў гэты час Ясь даведаўся, што яго шукае Філіп Лысы з некай важнай справай. Калі хлопец завітаў да яго, Філіп распавёў яму, што можна правярнуць адну добрую работу – выдру. Яе знайшоў ажур. Вялося пра тое, што сакратар фінаддзела гарвыканкама штодзённа хадзіў на пошту па грошы. Яму выдавалі звычайна вельмі вялікія сумы – некалькі дзясяткаў мільёнаў. З гарвыканкама, які месціўся на Саборнай плошчы, да пошты на вуліцы Губернатарскай было вельмі блізка, таму сакратар адпраўляўся туды пехатою, а дзеля аховы браў аднаго чырвонаармейца з карабінам. Грошы ён насіў у мяккім брызентавым чамаданчыку, перацягнутым раменьчыкамі. Злодзеі правялі нараду. Ясь даведаўся, што сакратар выходзіць на пошту звычайна блізу 9 гадзіны раніцы. Маладзён пастанавіў асабіста даследаваць ягоны маршрут і прадумаць план. Назаўтра ўранні пасля 8 гадзіны ён быў каля гарвыканкама. Як толькі прабіла 9, праз парадныя дзверы з гмаху выйшаў мужчына ў цывільным цёмным гарнітуры і шэрай шапцы з брыльком. Пад пахаю яго быў брызентавы чамаданчык. Следам за ім крочыў жаўнер з перакінутым праз плячо карабінам. Ясь пайшоў за імі ходнікам па іншым баку вуліцы. Неўзабаве яны апынуліся ля пошты. Сакратар і чырвонаармеец увайшлі ў будынак праз галоўны ўваход. Ясь падаўся за імі. На пошце чырвонаармеец застаўся ў агульнай зале, а сакратар схаваўся за перагародкай, а адтуль яго прапусцілі ў пакой, дзе знаходзілася каса. Праз 15 хвілін ён выйшаў адтуль і ў суправаджэнні чырвонаармейца, які маршыраваў ззаду, падыбаў губернатарскай вуліцай у бок Саборнай плошчы. Чамадан быў перацягнуты раменьчыкамі. Чыноўнік трымаў яго за скураную ручку. Ясь ізноў чгаў супрацьлеглым бокам вуліцы, правёў іх ажно да гарвыканкама. Потым вярнуўся і, падаўшы ад вуліцы Багадзельнай, уважліва і дакладна праверыў усе выхады з дамоў на вуліцу і ўнутраныя двары, напружна абдумваючы план дзеянняў. Але яму, як на злосць, нічога не прыходзіла ў галаву. Без энтузіязму ён паплёўся на прызначанае спатканне з Філіпам Лысым. Недоўгае абмеркаванне расклала ўсё па паліцах. Філіп Лысы будзе чакаць на аўтамабілі на пачатку вуліцы Багадзельнай, недалёка ад яе вылету на Губернатарскую. Калі сакратар будзе мінаць паварот на Багадзельную, Ясь падляціць да яго ззаду, вырве чамадан і ускочыць у аўто, якое адразу ж рване з месца. Машына стаяла па ўвесь час з заведзеным рухавіком.
Але нельга было ўзяць кітайца, камендантавага шафёра. Блатныя мусілі прыкінуць, хто са сваіх хлопцаў умее кіраваць аўтамабілем. Неспадзёўкі Філіп ляпнуў сабе далонню ў лысы лоб. «Ды кажур кіруе машынай, што будь здаровы гэтак далей!» «Але калі ён не захоча падключыцца да работы», — сказаў Ясь. «Папросім яго, бо інакш выдры не зробім. Ён сядзе за стырно, будзе мець пры сабе ствол. Я пайду з табой, як секретар будзе падыходзіць да багадзельняй, абганю вас, сяду ў машыну, падрыхтую дзверцы і гэтак далей. Таксама вазьму ствол. А як пачнецца страляніна, то дамо і папер'ю ў траіх. Што ім і не захочацца». Ясь ведаў, што, ладзячы выдру, блатныя часта сыплюць у вочы ахвярам табаку або молаты перац. Згадаў пра гэта ў размове з Філіпам. «Толькі так, не іначай. Я б яму яшчэ тоўчанага шкла дадаў і гэтак далей», — шырока пасягнуў Філіп. Калі Ясь і Філіп расказалі пра задумку Ажуру, той прысвіснуў і нейкі час нічога не адказваў. Потым запытаўся: «А як машына?» «Што машына?» — не зразумеў Філіп. «Засвеціцца ж адразу». «Зробім так, перад работай я перавярну нумар на другі бок, або зусім здыму. Трэба зварганіць іншы нумар і замазаць зоркі гразюкай». Адчувалася, што Ажур не вельмі хінецца да гэтай работы, але, відаць, ён не хацеў адмовіць хлопцам, якія без яго не далі прады з выдрай. Акрамя таго, ён ведаў, што ў Ясе цяпер не моцна звініць у кішэні, і хлопец перабіваецца з хлеба на квас. Гэта змусіла яго пагадзіцца. Філіп лысы задаволена пацёр рукі, але тут жа схамянуўся, напусціў на твар сур'ёзную абыякавую маску і пазяхнуў. Злодзей раптам успомніў, што мусіць трымацца свайго стылю. Прыяцелі абмеркавалі ўсе дэталі. Былі вызначаны тэрміны і месца сустрэчы. Філіп пачасаў у Еўропу, каб па тэлефоне выклікаць аўтамабіль. Яны хацелі праехацца маршрутам, якім збіраліся ўцікаць пасля справы. Хоць работа здавалася даволі пэўнай, яны нічога не хацелі рабіць усляпую. Імкнуліся прадбачыць кожную дробязь. Ясь пайшоў на камароўку. Купіў там чвэрць кілаграма табакі. Вельмі старанна яе прасушыў і перацёр камячкі, каб яна была як мага больш лётнай. Падрыхтаваў стары пінжак і светлы фільцавы капялюш, каб сведкі нападу не маглі апісаць адзенне, у якім ён ходзіць штодзень. Заўтра ранкам па 9 гадзіне сакратар фінаддзела, як звычайна, выбраўся на пошту па грошы для гарвыканкама. Ззаду за ім валок ногі маркотны абыякавы чырвонаармеец. Дол ягонага доўгага плашчу колера старых вошай боўталіся ў яго між нагамі. Вялікія падраныя чаравікі тармазілі рух. Ён клыгаў у іх, як у лыжах па голым бруку. Сакратар гарвыканкама атрымаў 800 000 рублёў, расклаў пачкі ў чамаданчыку, замкнуў яго і перацягнуў раменьчыкамі. Усё разам важыла блізу 5 кілаграмаў. Пакунак быў невялікі, таму змясціў яго пад пахай. Махнуў рукой сваёй ахове і ўпэўнена пакрочыў з пошты. У гарвыканкам ён не надта спяшаўся, таму цёпкаўся памалу. Ззаду за ім на адлегласці некалькіх крокаў, апрача ягонага канваіра, ішлі двое – Філіп Лысы і Ясь. Абодва яны былі з пісталетамі. Ясь меў у правай кішэні пінжака добра высашаную табаку. Ею ён намераваўся сыпануць сакратару ў вочы. Рух на вуліцы, якая была цэнтральнай артэрыяй горада, быў вялікі. На ходніках аж раілася ад людзей, якія брылі ў розных кірунках. Сярод іх было шмат вайскоўцаў і чыноўнікаў, багата школьнай моладзі. Нашае таварыства набліжалася да павароту на вуліцу Багадзельную. Філіп Лысы штурхануў Яся локцем, кіўнуў яму галавою і, абагнаўшы сакратаря гарвыканкама,
шпарка сігануў уперад, звярнуў улева. Там ужо стаяў заведзены аўтамабіль. Нумар, залеплены гразью, нельга было расчытаць. Брудам была абляпана ўся кабіна. За стырном сядзеў Ажур. Філіп улез у машыну і, пакідаючы дзверцы прыадчыненымі, назіраў праз заднюю шыбу за рогам вуліцы. Праз пару секундаў кіўнуў Ажуру. Увага! Ажур павёў галавою на знак годы і мацней шчапіў пальцы на стырне. Ясь, збліжаючыся да павароту, зачарпнуў з кішэні прыгаршню табакі і перасыпаў яе ў левую далонь. Ён крыху нерваваўся, але быў настроены дзейнічаць у любых акалічнасцях. Параўнаўся з чырвонаармейцам. Калі сакратар пачаў пераходзіць маставую, Ясь шпаркім рухам знізу ўверх сыпануў жаўнеру ў твар жменю табакі. Чырвонаармеец спыніўся і пачаў церці вочы кулакамі. Ясь выскачыў уперад. Табаку з левай рукі змясціў у правую. Зрабіў раптоўны скок і борзы кідок у твар сакратара. А потым аберуч ушчаперыўся за канец чамаданчыка і з усёй сілы яго тузануў. Прычым ён торгнуў занадта моцна, бо аслеплены сакратар акурат падняў руку, каб працерці вочы. Ясь ледзь не ўпаў, скочыў на сходнік, праз імгненне быў каля машыны і ўлез усярэдзіну. Філіп захлопнуў за ім дзверцы. «Газу!» Аўто рванула з месца. Ніхто з мінакоў на вуліцы не сцяміў, што адбылося. Сакратар цёр рукамі вочы і бесперастанку крычаў: «Трымай, трымай, трымай!» Але гэта не выклікала ніякай рэакцыі. Усе проста дадалі ходу і часцей пачалі перабіраць нагамі, асцерагаючыся, каб не трапіць у нейкую авантуру. Жаўнер паклаў карабін на брук і таксама намагаўся прачысціць вочы. Тым часам аўто выехала акружной дарогай на вуліцу Захарыўскую, потым павярнула на Даўгабродскую і прыпынілася ў зацішным месцы. Ясь высеў і пачухаў дадому, каб пераадзецца. Грошы пакінуў у машыне. Філіп лысы мокрай анучай старанна ачысціў ад гразі нумар і кабіну, на якой зноў выступілі чырвоныя зоркі і надпіс «Камендатура». Паехалі на вуліцу Вясёлую. Па дарозе Філіп лысы адамкнуў чамаданчык і пераклаў грошы ў тэшку. Чамадан абкруціў пакавальнай паперу і перавязаў шнурком. Машыну вярнулі ў гараж. Ажур і Філіп лысы пайшлі у гатэль «Новарасійскі». Ажур жыў там. Праз гадзіну з'явіўся Ясь. Быў свежапаголены і адзеты як звычайна, сціпла, але чыста. Грошы падзялілі на 3 часткі. Кожны атрымаў сваю долю. Брызентавы чамаданчык спалілі ў печы. Жалезныя часткі, акоўку і замок Філіп лысы выкінуў у яму драўлянай прыбіральні на падворку. Усе сляды і магчымыя доказы нядаўняй выдры былі ліквідаваныя. Супольнікі разышліся. Ясь быў задаволены здабытай гатоўкаю і сваім дзерзкім чынам, здзейсненым разам са зладзейскімі тузамі. Эпізод 8. Барана, заўсёды ўраўнаважанага, спакойнага, нібы нават млявага, які заўсёды ўмеў стрымліваць, хаваць і маскіраваць свае пачуцці і думкі, у той дзень ажно скаланула ад нечаканасці. Яго выклікалі з камеры на калідор. Там чакаў турэмны фельчар. Баран? Так. Александр? Так. Прашу прайсці са мной. Чаго яшчэ хоча гэты мудазвон? Яны пакрочылі ў канцылярыю, якая знаходзілася ў крыле непадалёку ад турэмнай брамы. Там у малым пакойчыку месціўся імправізаваны на скорую руку лекарскі кабінет. Фельчар звярнуўся да вязня. Што табе баліць? Нічога. А страўнік ніколі не балеў? Часам тарахан баліць. Барану засвістала ў галаве, што незвычайна фельчарава цікавасць да ягонага здароўя можа мець нейкую важную падаплёку. Ён дадаў: «А часам дык так моцна, што нельга вытрываць». А як з рэўматызмам? Жыць не дае. Ногі гэтак выкручвае.
Бывае, цэлымі днямі з ложка не сходжу. Фельчар дастаў тэрмометр, патрос яго, усунуў вязню пад паху і пачаў нешта парадкаваць у шуфлядзе. Баран выцягнуў тэрмометр, не зводзячы вачэй з фельчара, абхапіў адзін яго канец пальцамі і пачаў як дуч церці шкло аб порткі, каб нагрэць прыладу. Глянуў на шкалу. Слупок ртуці паказваў 41. Разагрэў замоцна, таму пстрычкамі пачаў збіваць з ртуць уніз. Сагнаў да 39 градусаў з рыскамі. Яшчэ зашмат. Баран хацеў, каб прылада паказвала невялічкую гарачку, максімум 37,5. Але фельчар устаў з-за стала. Баран маланкава ўсунуў тэрмометр пад паху. Фельчар праверыў паказанні на шкале і буркнуў сабе пад носам: «Пакажы язык». Потым паклаў далонь на лбе пацыента і сказаў: «Сёння цябе перавядуць у шпіталь». Баран вярнуўся ў камеру. Ён зразумеў, што хлопцы з вольнасці спрабуюць яго вызваліць з кічы. Не ўяўляў, як і якімі шляхамі яны дзейнічаюць, але быў у іх упэўнены. Пасля абеду яго адправілі ў турму на Грушаўскую. Там былі 2 камеры для хворых. Адна для заразных, другая для ўсіх астатніх. Хворых абслугоўвалі вязні з кароткімі тэрмінамі. Лячыў ці хутчэй толькі абследаваў хворых той самы фельчар. Камеры былі малыя, на 4 ложкі. Заразны аддзел быў пусты. У іншай камеры ляжаў вязень, які падчас працы на кухні абварыў сабе кіпнем твары рукі. Паслугач быў толькі адзін. І нават ён, уласна кажучы, нічога асабліва не меў да работы. Толькі прыносіў хворым ежу з кухні жаночай турмы. Шпіталь, калі яго можна так назваць, днём быў адкрыты, і хворыя маглі выходзіць на надворак, па ваду да студні або ў прыбіральню. Увесь гэты стары занядбалы будынак быў агароджаны невысокім драўляным плотам. Над ім вісела некалькі радоў калючага дроту, расцягнутага між жалезнымі слупамі. Падворак пільнаваў узброены наглядчык. У браме стаяў яшчэ адзін вартаўнік. Там у маленькім флігелі знаходзілася канцылярыя жаночай турмы. Баран дасведчаным вокам ацаніў сітуацыю. Курнік, а не турма. Ён прачуваў, што нядоўга будзе тут гасцяваць, але пакуль чакаў, што будзе далей. Назаўтра яго выклікалі ў канцылярыю. Пабачыў там фарсіста апранутую Тоську сароку. Калі баран пераступіў праз парог, Тоська падбегла да яго і кінулася яму на шыю. Баран адчуў, што яна нешта ўсунула яму ззаду пад каўнер блузы. Наглядчыца незадаволена папярэдзіла сароку: «Нельга абдымацца з арыштантамі». «Але ж гэта мой жаніх, да таго ж хворы. Вы такая прыгожая, такая суровая». Тоська падміргнула барану. Наглядчыца загадала яму сесці на лаве, а сама уселася побач на зэдліку. Яна пераглядала харчы, якія Тоська прынесла Аліку. Кава з малаком у бутэльцы, белы хлеб, кілбаса, 100 папіросаў, кілаграм яблыкаў. Парэзала кілбасу. Паламала хлеб на некалькі кавалкаў. Агледзела бутэльку пад святло. Потым устала з месца. «Спатканне закончанае!» Тоська развіталася з баранам чулым нявесціным пацалункам. Ветліва падзякавала наглядчыцы і знікла. Баран забраў прадукты і скіраваўся ў аддзел хворых. Там з-за каўнера дастаў скручаную некалькі разоў і перавязаную ніткай цыдулку. Сеў каля акна. Паперка была запоўненая дужымі, выразна прапісанымі, як у газетных загалоўках, літарамі. Калегі з волі ведалі, што мангол не здолеў бы разабраць іншага пісьма. Баран прачытаў па складах: «У сераду, адразу па абедзе, ідзі да студні па ваду. Дрот на плоце за студняй будзе аслаблены. Як пачуеш 4 разы сігнал аўтамабіля, бяжы адразу да плота. Паможам. Будзе чакаць машына і мы таксама. Ажур». Баран адчуў сябе выратаваным. Яго перапаўняла ўдзячнасць да верных сяброў. Накінуўся на ежу.
А калі пацягнуў з бутэлькі каву, адчуў смак і пах алкаголю. У пляшцы была моцная гарэлка, зафарбаваная гарбатай і малаком. Упершыню за некалькі месяцаў баран напіўся гарэлкі. Алкаголь разагрэў яго, ежа падмацавала. Мангол паліў папіросу за папіросай. Яму было добра. Ён думаў пра Паўлінку. Нягледзячы ні на што, ён не мог выкінуць яе з сэрца. Дзяўчына была адзіная аздоба ягонага зладзейскага лёсу, і ён не мог ад яе адмовіцца. Ён сніў яе і бачыў у сваіх марах. Серада было ўжо заўтра. З самай раніцы баран быў гатовы да ўцёкаў. Ягоны зродк адразу выхапіў, што паміж двумя слупамі на плоце за студняй калючы дрот вісеў свабадней. Яго лёгка можна было ўпусціць уніз. Ён здагадваўся, што калегі гэта зробяць перад самымі ўцёкамі ў акрэслены час, калі ён будзе попач са студняй. А знакам для адыходу меўся быць згаданы аўтамабільны сігнал. Паркан быў невысокі. Чалавек сярэдняга росту мог сягнуць рукамі да яго верху. Дакладна ў 11:45 з гаража камендатуры на вуліцы Захар'еўскай выехаў легкавік. Яго замовіў па тэлефоне з гатэля «Еўропа» дэлегат Азія. Дзяжурны ў той жа момант выслаў шафёра. Аўтамабіль затрымаўся ля параднага ўваходу ў гасцініцу. Неўзабаве ў дзвярах паказаўся Філіп Лысы. Пабачыўшы яго, кіроўца расплыўся ў вітальнай усмешцы ад вуха да вуха. Ён багоміў свайго шчодрага шэфа. Філіп загадаў весці яго ў сталоўку нумар 1. Колісь там быў рэстаран «Селект», але затрымацца ён папрасіў пры наступнай браме. Там у глыбіні падворка была завэцганая з выгляду кавярня, справу ў якой, аднак, квітнелі. Але госць, які б там замовіў каву, чуўся б там не ў сваёй талерцы. Вечарамі гэтую кавярню наведвалі цэлыя натоўпы. Гарэлка тут лілася ракой, а халодных закусак прадавалі цэлыя тонны. Бізнес, натуральна, быў нелегальны, але карыстаўся усебаковай падтрымкай і апёкай уладаў. Філіп Лысы махнуў кіроўцу, каб той крочыў за ім. Яны прайшлі праз першую залу, дзе за столікам сядзеў Ажур. У наступнай зале Філіп замовіў для шафёра чвэртачку гарэлкі і гарачую кілбасу. Сам жа кульнуў пры бары вялікую шклянку жытнявай самагонкі. Заплаціў за ўсё і загадаў кіроўцу чакаць ягонага вяртання. І выйшаў з кавярні. Ажур ужо сядзеў у аўтамабілі за стырном. Яны рушылі ўперад. Было 13:20. У хуткім часе машына заехала на вуліцу Грушаўскую і павярнула ў вузкі заулак побач з вялікім складам дошак. Там чакаў Ясь. Каля паркана ляжалі дзве жэрдкі з убітымі на канцах цвікамі. Гэта былі свайго роду багры. Ясь праз дзірку ў плоце цягам апошніх 15 хвілін назіраў, што дзеялася на турэмным двары. Ён бачыў, як баран пасля абеду выйшаў з турэмнага будынка. Вязень нёс у руках ручнік. Прысеў каля студні на кукішкі і пачаў яго мыць. Наглядчык не звяртаў на яго ніякай увагі. Ён быў заняты зняволенымі жанчынамі, якіх выводзіў па чарзе з камераў на шпацыр. Баран пачуў гул рухавіка за плотам. Ён быў напагатове, бо адчуваў, што збліжаецца момант уцёкаў. Чакаў сігналу. Калі аўто спынілася, Ясь падбег да дзверак, праз якія вылазіў Філіп. «Усё добра, мангол чакае ля студні». У завулку не было ніводнай чужой душы. Склад дошак ужо даўно не працаваў, таму перашкодаў не было зусім. Ажур выхіліўся з машыны і назіраў за дзеяннямі калег. Каля яго на пасажырскім сядзенні ляжалі 2 пісталеты. Філіп Лысы і Ясь узялі жэрдкі, кожны з іх стаў непадалёк ад аднаго з 2 слупоў, якія ўзвышаліся ў гэтым месцы над плотам. Яны паразумеліся адзін з адным позіркамі і зладжана зачапілі цвікамі верхні дрот. Пацянулі яго долу,
Адначасова з ім яшчэ і 3 ніжэйшыя рады дроту, аслабленага ясем напярэдадні ўвечары. Гэты ўчастак плоту цяпер быў вольны ад самай цяжкай для барана перашкоды. Ажур 3 разы прасігналіў. Баран выпрастаўся на нагах. Наглядчык стаяў, павярнуўшыся да яго спінай, на адлегласці блізу 30 крокаў. Да плота было не далей за 10 метраў. Вязень пераадолеў гэты адрэзак за некалькі секундаў. Ушчаперыўся рукамі за верхні край плота і пацягнуўся ўверх. У гэтую самую хвілю з тылу залямантавала адна з жанчын. «Глядзіце, а, людцы, што ён робіць?» Кабета не ўсведамляла, што здае вязня. Яна проста ва ўвесь голас выказвала сваё здзіўленне. Наглядчык павярнуўся і вырваў з кабуры пісталет. Стрэліў, амаль не цэлячыся. Баран акурат у гэты момант саскочыў на другі бок плота. Філіп, Лысы і Ясь адпусцілі дрот, а жэрдкі перакінулі праз паркан на супрацьлеглым баку завулка. Праз імгненне яны былі ў машыне. Баран сеў спераду побач з Ажурам, а аўтамабіль ірвануў з месца. Ззаду бухалі стрэлы. Наглядчык усляпую валіў у плот. Ён раз'ярыўся не на жарты. Блатныя ад'ехалі без перашкод. Філіп Лысы пацёр ладоні і сказаў Ясю: «Але клёва ў нас выйшлі 2 выдры адна за адной». «Як гэта?» «Ну, першая з грашыма, а другая сёння з манголам». І Філіп пазяхнуў ад усяго сэрца. Фірмоваму злодзею не да твару нічым захапляцца і паказваць сваю ўсхваляванасць. «Першая работа – гэта расійская даліна, а другая – гэта сапраўдная выдра», – скаментаваў Ясь. Філіп пагардліва выпнуў вусны. «О, трэндзіш абы што!